З нябёсаў шлюць анёлы прыгажосці незямной. Славіць Бога ўсё наўкола, у душах радасць і спакой. Глорыя, Глорыя, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Нарадзіўся Збаўца свету, вызваленне Ён нясе. Удзячныя за ласку гэту, заспявайма шчыра ўсе. Глорыя, in excelsis Deo, in excelsis Deo, Gloria, in excelsis Deo, in excelsis Deo. Добры вечар, шаноўныя тэлегледачы. Мы рады зноў сустрэцца з вамі ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Усім добры вечар, як заўсёды рады цябе Добры бачыць. вечар, Іван. Ну і сёння мы будзем віншаваць. Віншаваць, бо святочная у нас сёння сустрэча, таму што каталікі ўсяго свету сёння сустракаюць і святкуюць Раство. Ну і традыцыйна так уже атрымалася, я не ведаю, Ужо колькі год, 5 5 год, год. Так, без перапынку. У нас есть традыцыя, і гэта традыцыя нам вельмі падабаецца, і госці, якія прыходзяць у гэты дзень, нам таксама вельмі падабаюцца. Конечно. Пачынаем. Не будзем распавядаць, хто гэта будзе? Не, зараз распавядзем. Ну, Ну, добра. паспеем, пачынаем. Яшчэ раз добры вечар, шаноўныя тэлегледачы, і мы адразу знаёмім з нашымі гасцямі вас. Гэта ўжо ўсім вядомы ксёндз біскуп Алег Буткевіч і Іван Пузанаў, намеснік дырэктара дабрачыннага фонда «Адкрытае сэрца», псіхолаг. Так. Так? Ну, віншуем з надыходзячым Раством, ужо вось літаральна засталося некалькі да, тут гадзін, Гадзінаў, гадзін засталося. Ну і сёння мы ўжо так вырашылі, што сёння будзем размаўляць і распавядаць пра сям'ю і стол. Але стол не ў тым выглядзе, як усе адразу так зараз схопяцца за паперкі і пачнуць записываць рэцэпты. Так, гэта не тое. Вось я думаю, нам зараз ксёндз біскуп распавядзе, у якім так кантэксце зараз у нас пойдзе ўсё. Што стол — гэта не толькі месца, дзе ставіць нейкую ежу. Сапраўды, ну, на пачатку сардэчна вітаю ўсіх тэлегледачоў з гэтай радаснай нагоды. Бачым, час ляціць вельмі хутка, і зноў мы стаім перад этой вялікай урачыстасцю Божага нараджэння. Ну і сапраўды тое, што з гэтым звязана, та наша традыцыя, добра нам вядомая, важнай часткай якой з'яўляецца, ну, агульна скажем так, вось гэтае паняцце столу. Вельмі глыбокая сімволіка гэтага слова, бо кажучы пра святкаванне увогуле, калі кажам пра хрысціянскую веру, перадусім маем на ўвазе значэнне алтара. Да, месца, дзе складаецца ахвяра, да, Божага Сына, які прыйшоў у гэты свет. Але калі кажам пра свята Божага нараджэння, это стол, тое паняцце, якое сапраўды пераносіць нас вось у тую супольнасць, якой з'яўляецца сям'я. Да, і перш чым будзем святкаваць у нашых святынях, у касцёлах, то тое самае, як это адбываецца ў царкве, сям'я асаблівым чынам перажывае гэтую падзею ў сябе дома. Вось і тым месцам, якое збірае, якое яднае, што сёння вельмі важна, з'яўляецца менавіта той стол, так, які для нас, канешне, можа, на першую думку уяўляе тыя стравы, да, якія на ім звычайна знаходзяцца, і клопат, пра які ну, займае шмат нашай увагі, ось, каб было прыгожа, смачна, адпаведна, да, той традыцыі. Але тут крыецца яшчэ вельмі важная думка, звязаная з гэтым: гэта паяднанне та еднасці, тое, што за гэтым сталом адбываецца, збіраюцца асобы, блізкія сабе асобы, да, збіраюцца І розныя бацькі, пакаленні. дзеці, розныя пакаленні, да, якія маюць жыць, трываць у еднасці. І гэта вельмі важна. Вось таму гэтаму служыць той стол, які не толькі мае заспакоіць наш прагненне, голад, да, бо час Божае нараджэння заўсёды папярэджвае час посту, мы называем яго радасным чаканнем, але гэта заўсёды пэўнае абмежаванне, да, таксама ў стравах. Вось, і таму гэта, канешне, та ж радасць, каб і штосьці смачнае з'есці, да. Ось. Але перадусім, яшчэ раз паўтару, гэта момант сустрэчы, спаткання сям'і, спатканне блізкіх людзей, што сёння вельмі актуальна, бо, на жаль, жывем у тым часе, які людзей вельмі часта раз'едзіняе. Дзесьці кожны з нас паасобку займаецца сваімі справамі, а нельга згубіць вось этой сувязі, якую мы павінны мець паміж сабой. Ну, ось, калі у нас ужо ёсць у студыі псіхолаг, тут трэба да яго звярнуцца з такім жа пытаннем, што Іван, сапраўды вось стол, мы мала надаем увагі гэтаму. Не толькі, дарэчы, гэта святочны стол, а ўвогуле, што гэта такая суполка. Ці, як вы казалі, мы размаўлялі, гэта алтар нават. Да, вы знаете, я хочу про это тоже сказать. Очень важный момент еще в теологии богословия Иоанна Павла II, нашего святого, было такое учение о трех алтарях. Три алтаря, три супружеских алтаря. То есть есть алтарь молитвы, это алтарь, который есть в костеле, когда люди собираются, вся семья собирается, идет на богослужение, молится, это тоже все вместе. А второй алтарь – это алтарь дарования, это супружеская ложа, тоже без этого никак нельзя. И третий алтарь – это алтарь общения, тоже без которого абсолютно нельзя себе представить полноценное семейное единство. Да, то есть именно во время общения. А общение проходит как раз-таки за общим столом. То есть когда люди занимаются одним общим делом, обсуждают важные вопросы, говорят друг с другом, делятся. То есть когда этот стол без телевизора, без смартфонов. То есть когда каждый занимается только друг другом, слушает друг друга, делится эмоциями. То есть это очень важный момент, потому что этот момент – момент объединения. На самом деле это такой вот хороший совет каждой семье, то есть хотя бы время от времени. То есть, ну, главное, чтобы это было постоянно. Ну, то есть люди собирались, семья собиралась вся вместе без исключения, разговаривала, делилась, и таким образом, то есть узнавала что-то о друг друге ну, более так досконально, на самом деле. Это очень важный момент, почему? Потому что в современном мире, да, то есть человек от человека отделяется. То есть у человека для того, чтобы пообщаться с другим человеком, появляются посредники. Это наши там гаджеты, соцсети, все что угодно. Да, то есть, но это такое обезличенное общение. Общение, когда мы не видим глаз, когда мы не чувствуем эмоции, отношения друг друга. Да, то есть это и очень жаль, но в семье такая же тенденция. Такая же тенденция современная, когда отец, муж и жена отходят друг от друга, когда дети и, там, и отец тоже отходят друг от друга, потому что они, ну, не общаются. То есть и общий стол – это хороший повод. Хороший повод собраться все вместе, потому что, ну, знаете, как сейчас в современном, то есть, мире. То есть папа берет свою тарелку, идет к телевизору, сын идет к компьютеру, вот, а мама сидит в соцсетях. А яна там же на кухні можа і засталася. Да. И это, ну, то есть, это, понятно, разъединяет. То есть они постепенно, так, пользуясь такой практикой, отходят друг от друга. Да, то есть как раз-таки вот цель общего стола – это как раз-таки вот это вот единство. А семьи без единства, ну, как ее возможно представить? Ну вось гэта же не датычыцца тых, хто, напрыклад, я не ведаю, працуюць у розных гарадах. Ну, ёсць жа сем'і, у якіх, ну, хтосьці адзін павінен. кудысьці з'ехаць і доўга знаходзіцца. Ці яны таксама, аддаляючыся адзін ад другога, вось перастаюць нават быць сям'ёй? Вось тут прыйдуць на дапамогу смартфоны і зладзіць І тут наадварот усё адбываецца. Відэасувязь, відэавячэра. Не, я ведаю людзей, якія вось так па відэасувязі кожны вечар, знаходзячыся далёка адзін ад другога, сустракаюцца. Ну і сапраўды это яшчэ адна праблема нашага часу, ось, пошук сродкаў на існаванне, заробку, які вельмі часта раз'ядзіняе людзей. Вядома, ёсць розныя сітуацыі, аднак ось менавіта таму гэтае свята, оно паклікана, каб ну, тым не менш пашукаць этой магчымасці пабыць разам. Да, і таму мы ведаем, што звычайна ў гэты час дзеці наведваюць сваіх бацькоў, якія жывуць дзесь у вёсцы, да, дзеці з вучобы прыязджаюць дадому, да, каб быць ўсё ж такі, няхай на гэты кароткі момант, але ўсё ж такі пашукаць магчымасці быць разам, сустрэцца ўжывую, да, не з дапамогай гаджетаў, хоць яны, ну, бачым, што дапамагаюць часам, сапраўды это той сродак, які можа нам дапамагчы ўсё бачыць адзін аднаго, але няма такога сродка, які б замяніў ось ту жывую сувязь людзей. Ну і тым больш, што нават сутнасць гэтага свята, увогуле ідэя хрысціянства ў тым, каб вярнуць тую еднасць, якая знікла, якая была знішчана праз грэх. Бо д'явол, які спакусіў чалавека, ён знішчыў ту сувязь паміж чалавекам і Богам і знішчыў сувязь паміж людзьмі. Там усе тыя войны, непаразуменні, канфлікты, якія існуюць па сённяшні дзень, это наступства граху. Вось, і таму Христос, які прыйшоў у гэты свет, ён прыйшоў, каб нас паяднаць. Дарэчы, прароцкае імя Хрыста, як это знаходзім у Святым Пісанні, Эмануэль, это Бог з намі. Да, Бог, які прыходзіць да чалавека, каб нас злучыць разам, ось, бо і вечнасць, да якой Бог нас рыхтуе, это жыццё ў супольнасці. Ось, таму мы за кожным разам, сустракаючы нованароджанага Збаўцу, ось, маем усведамляць сабе гэты важны момант нашай лучнасці таксама паміж сабой. Ну вось яшчэ ксёндз біскуп абяцаў нам распавесці пра сімвалы стала, што гэта і пустая талерка, і свечка, і чытанне Евангелля, і аблаткі таксама ж. Вось, калі ласка, Так, а потым ужо будзем сур'ёзныя пытанні такія Ну, гэтыя разбіраць. сімвалы нам уже добра вядомы. Вось тое, што тут зараз маем тут на нашым стале, тут у студыі. Ось, зразумела, што свечка, якая здаўна ось, сімвал агню, які спадарожнічае нашай веры, Христос, які казаў: «Я ёсць святло гэтага свету», і таму свечка нам нагадвае пра яго жывую прысутнасць сярод нас, Святое Пісанне, слова. Да, Божае слово, слово, якое сталася целам, пасялілася між намі. Таму ось менавіта эта сустрэча пры вігілійным стале, яна распачынаецца з чытання Божага слова, чытання таго фрагменту, які распавядае нам пра нараджэнне Езуса Хрыста. Ну і вось гэта традыцыйная, скажем, каталіцкай традыцыі, вось гэта аблатка, да, выпечаны хлеб, да, які зноў ж крыў сабе зноў ж багатую сімволіку той самай еднасці, бо хлеб узнікае з зерня, да, якое перамолатае, выпечанае, стварае штосьці каштоўна новае. Да, вось тым хлебам, якім ёсць, ну, адной з найважнейшых каштоўнасцей у жыцці чалавека, мы дзелімся з кімсьці, з нашымі блізкімі, роднымі, да, пры этом складаем наши пажаданні, што вельмі важна, да, і што спрыяе паяднанню, еднасці, гэта прабачэнне. Да, бо ўсе мы людзі, ўсе мы з нашымі недахопамі, з нашымі слабасцямі і часам можам камусьці справіць нейкую прыкрасць, і вельмі важна, каб умець таксама прабачыць. Ну, зрэшты, гэтага нас вучыць Христос, да, і ў малітве «Ойча наш» заўсёды паўтараем тыя словы: «Ойча, прабач нам грахі нашыя, як і мы прабачаем вінаватым нашым, тым, хто супраць нас завініў». Гэта падстава да таго, каб і Бог прабачаў нам наши грахі. Гэтае прабачэнне, оно спрыяе еднасці. Вось, і таму это сімволіка, апроч зноў ж тых страваў, якія знаходзяцца на стале, яны павінны дапамагчы нам ось вярнуць альбо трываць у гэтай еднасці, ну, якая ёсць сутнасцю сям'і, сутнасці кожнай супольнасці. А яшчэ вы казалі пра пустую талерку. Ёсць Вось. таксама такі момант, які адкрывае нас абучае нашу гасціннасць. Да? Бо Христос заўсёды нагадваў нам аб тым, што Ён прыходзіць да нас у іншым чалавеку. Вось, жывем у свеце, дзе не кожны мае дастаткова сродкаў на існаванне. Вось, і таксама вігілійны стол, кожны дом павінен быць адкрыты на дапамогу іншаму чалавеку. І вось та пустая талерка, яна як бы з'яўляецца выразам нашай гатоўнасці сустрэць, дапамагчы прыняць чалавека, які знаходіцца ў падарожжы, які, можа, у гэтую хвіліну не мае магчымасці дзесьці сагрэцца, пасілкавацца. Вось, таму кожны наш дом мае быць адкрыты на такога чалавека, а фактычна у якім мы маем магчымасць прыняць самога Хрыста. Бо тое, што ўчынілі аднаму з тых братоў найменшых, кажа Хрыстос, вы ўчынілі мне. Таму гэта таксама выраз нашай веры ў Бога, які ёсць сапраўды сярод нас, які знаходіцца і прыходзіць да нас праз іншага чалавека. Гэта азначае, што за столом заўсёды павінна быць яшчэ одно месца. Вось, да, такая традыцыя, вось такі сімвалічны знак адкрытасці на гатоўнасці дапамогі іншаму чалавеку. Ну, пра свечку будзем пытацца ці ўсё зразумела? Усё зразумела, я думаю, пра свечку. Мне вот што цікавіць. Мы казалі пра тое, што падчас вот свята за сталом чытаецца Евангелие. І, ў прынцыпе, так, как калі перад прыёмам ежы, страваў, увогуле, не толькі падчас святу, трэба памаліцца. І я ведаю, што ў вёсцы, ну, гэта яшчэ больш-менш, ну, захоўваецца яшчэ, ну, як-небудзь. Але ў горадзе з гэтым увогуле вельмі складана. І я, напрыклад, нідзе не бачу падчас бізнес-ланчу, каб хтосьці прыйшоў так і памаліўся перад ежай. Знак крыжа. Вось. І я пра тое, што мы заўжды гэтаму не надаем такой, можа, значнай увагі і ўсё спяшаемся. Спяшаемся, спяшаемся, спяшаемся і падыходзім да таго, што сям'я патрабуе ўсё ж такі ахвяры і часу. І вось я не ведаю, хто тут пра гэта нам пачне распавядаць, Іван ці Алег. Вось, як з гэтым быць? Я думаю, што Іван зараз распавядзе нам і пра 15 хвілін, якія абавязкова трэба быць, напрыклад, з дзіцём. Да. Вы знаете, время – это очень важный ресурс. То есть, который вот сейчас, наверное, в нашем современном мире один из самых ценных. Потому что сейчас мы все постоянно куда-то торопимся, постоянно хотим очень много чего успеть, да, то есть у нас всегда не хватает времени, всегда. Вот. Вроде бы мир стал ближе друг к другу, да, то есть появились разные формы, там, самолеты, да, то есть у всех появились автомобили, но, однако, время это нам не прибавило. И что самое неприятное, время это забрало время у семьи, на самом деле. Стали мы очень сильно, ну, то есть за это радеть, и поэтому стали меньше уделять время самому важному. То есть муж перестал уделять время жене, папа перестал уделять время детям, мама перестала уделять время детям и так далее. Да, есть такое правило интересное, которое всегда работает. Для того, чтобы дети не чувствовали себя одиноко, для того, чтобы они чувствовали в семье то, что их любят, правда, на самом деле. Есть правило 5 минут 15. То есть есть время только для этого ребенка. То есть есть такое правило, чтобы и у папы, и у мамы, сколько бы детей не было, то есть даже если это 5, 6, 8 детей, чтобы в этой семье каждый член семьи был какой-то личностью, и только ему уделялось время. То есть папа должен уделить 5 минут, только ему. То есть чтобы вокруг бы не происходило, камни с неба падали, но это время было только вот этому ребенку. То же самое второму ребенку, третьему, четвертому. То же самое и мама должна уделять время только ему. Да, то есть чтобы он чувствовал ну, свою важность. Ну, это очень важный момент. То же самое, знаете, и в отношениях мужа и жены. То же самое в этом отношении, потому что часто мы этим пренебрегаем. То есть чаще всего вот один из основных моментов, который, например, помогает женщине справиться с послеродовой депрессией, знаете, такое очень сложное состояние, вот, это просто присутствие отца, который просто находится дома и помогает маме. Вот. Он не уходит в другую комнату, например, да, то есть есть, знаете, такое правило, когда муж, рождается ребенок, да, то есть для того, чтобы муж просто высыпался, он уходит в зал и спит там, да, то есть, вот. И в это время даже мама, она чувствует, хотя бы вроде бы это ее решение, да, то есть, но она чувствует ну, свое одиночество. Да, а когда отец с ней, даже когда ребенок плачет, он тоже не высыпается, она чувствует вот эту вот общность. Это тоже он просто дарит ей свое время, на самом деле. Ну, такой тоже, это такой очень важный момент. Ну, если говорить уже про, да, послеродовую депрессию, да, то есть от отца здесь очень много зависит, правда. То есть и момент. присутствия и моменты планирования тоже своего времени. То есть, когда отец то есть, обещает прийти с работы, например, в 5, он должен прийти только в 5. То есть, если он приходит позже, то есть женщина, которая находится одна, она же это все время терпит. И если вот в 5 этого не происходит, может произойти все что угодно, даже если он придет в 6 и скажет: «Ну я чуть-чуть задержался», но он придет домой и там может уже никого не собрать на самом деле. Это тоже уделить свое время и уметь правильно им распоряжаться. И очень важно, чтобы это время не убегало от семьи, да, то есть от тех, то есть, ну, кто ближе тебе на самом деле. Потому что чаще всего ты тратишь время на своих коллег, на свою карьеру, на там, бесконечную гонку за всеми какими-то там ресурсами, да, которые у тебя есть. Ну, забываешь про то, что дома тоже есть люди, и самые близкие люди тебе, которым тоже необходим ты и необходимо, ну, твое время. Але вось такое складанае пытанне наконт раўнапраўя, так, пра якое зараз паўсюль можна нават сказаць, крычаць ужо, так, што раўнапраўе паміж мужчынай і жанчынай і ў сям'і таксама, але ці добра гэта, напрыклад, вось з боку псіхалогіі зараз разглядзім, так, і з боку касцёл, што на гэта можа сказаць? Вы просто казалі про тое, што ўсё ж такі і эмоцыі мужчыны таксама ёсць, але мужчына ўсё ж такі гэта ахоўнік. Вось як ні круці, і зразумела, што жанчына хоча таксама там і зарабляць грошы, і мець вольны час, і сустракацца там з сяброўкамі, як мужчына, да, там все, я пайшоў з сябрамі сустракацца, але ўсё ж такі, ну, не ва ўсім, напэўна, раўнапраўе павінна быць. З пункту гледжання веры хрысціянства мы кажам пра раўнапраўе у парадку ласкі, у парадку права да збаўлення, да жыцця з Богом, да жыцця ў веры. Тут сапраўды, як апостол Павел кажа, да, што ўжо няма ані юдэя, ані грэка, да, няма мужчыны і жанчыны, бо у Богу мы складаем штосьці адно. Але разам з тым Бог, як ведаем, гэты свет ён стварыў унікальна. Да? Ён стварыў яго адзіным, але кожнаму вызначыў сваё заданне. Ось, вядома, сёння часцей мы ўжо чуем і ты патрабаванні жанчыну, да, мець тыя самыя правы, што і мужчыны. Я так жартам кажу: прабачце, но калі я не магу нарадзіць дзіця, таксама дыскрымінацыя ў пэўным сэнсе. Ось, можна было бы супраць гэтага бунтавацца. Ось, але калі падыходзім з пункту гледжання веры, кожны раўнапраўе здаецца ў тым, каб сапраўды адказна выканаць тое, што даручана табе, тое, да чаго ты пакліканы. Як мужчына, як жанчына, як бацька, як маці, да? Вось, і у кожнага тут, здаецца, ёсць свае заданні. Зразумела, што мы маем і вось тут, напэўна, большая праблема, каб мы з павагай падыходзілі да абавязкаў іншага чалавека, са зразуменнем, умелі дапамагчы адзін аднаму гэтыя абавязкі выканаць. Вось тут узнікаюць пэўныя клопаты, цяжкасці сапраўды, бо гэты свет ён спрабуе змяшаць гэтыя паняцці. Да? Вось, таму у нас часам вось такі вінегрэт у галовах атрымліваецца. Вось, але кажу, што вось чаму нас ратуе ўсё ж такі вера, ратуе Божае Слово. Бо альбо прызнаем, што гэты свет створаны, што існуе аўтар таго, што створана, будем спрабаваць падпарадкавацца гэтаму закону, да, тады ўсё становіцца на сваё месца, альбо будем спрабаваць наноў знайсці альбо вышукаць ровар, які ўжо існуе, ну, і тады звычайна мы, ну, не робім так, як трэба. Ось, тады і ўзнікаюць у нас чарговыя нейкія напружанасці, непаразуменні. Вось, таму вера, хрысціянства, касцёл не супраць раўнапраўя, але мы за тое, каб кожны сапраўды годна, з адказнасцю выконваў свае абавязкі. Вось. Иван. Ну, вы знаете, я католик, мне поэтому тяжело что-то добавить. Все. Да, всё сказано. Ну, вы знаете, да, психологии. то есть я могу сказать, я могу тоже добавить. То есть, по сути, это то, что я не вижу проблем. Ну, на самом деле, мужчина и женщина не равны. Просто мы равны в правах, но разница в том, что мы разные. То есть мы разные. Никто не будет говорить, что мужчина и женщина — это один и тот же человек. У нас по-разному устроен мозг, у нас разные гормоны работают, да, то есть кто-то сильнее физически, кто-то слабее, кто-то сильнее эмоционально, кто-то слабее, да, то есть вот. И исходя из того, что мы разные, да, то есть из этого у нас есть разные задачи. Да, то есть разные задачи. То есть мы просто по-разному относимся к действительности. То, что может сделать мужчина хорошо и отлично, То, например, у женщины хорошо и отлично не получится. То же самое и наоборот. То, что у женщины получится, то есть отлично, то есть мужчина тут вообще ничего не сможет сделать на самом деле. Это тоже нужно просто в какой-то степени просто признать. Тут просто не трэба вось гэта змагацца за тое, каб Конечно. Зрабіць немагчымае, просто, ну, тут расслабиться. Вопрос принятия, понимаете? Принятие как мужчину, принятие как женщину. Это на самом деле будет проще. То есть зачем мужчина, ну, как бы он не хотел, правильно? Отец говорит, как бы он не хотел, а он, ну, не сможет родить ребенка. Ну, не сможет. Ну, то есть вот все желания сейчас есть мужчины, которые, в принципе, наверное. Вот, но они не могут, не могут. То есть то же самое, то есть и женщина, да, то есть, ну, вы знаете, мне больно смотреть, когда я, например, вижу, как женщины, то есть для меня это муза, да, то есть как и моя супруга, например, а когда она в грязной робе чинит железнодорожные вот там вот эти вот пути, то есть это, ну, для меня это больно. Для меня это больно на самом деле, потому что, ну, это не работа. И я уверен, что если бы на ее место поставить мужчину, он бы сделал все немного бы быстрее, мягко говоря. А вот вопрос: зачем? Зачем женщина этим занимается? Вот. А вось такія сітуацыі, мы таксама з вами пра гэта размаўлялі, такія стэрэатыпныя і нават карыкатурныя, я б іх назваў, калі шмат такіх карыкатур, нават калі бацька прыйшоў з працы, да, залёг пасля вячэры ціхенька з газеткай ці з красвордаўскі, і ўсё, не чапайце мяне, бацька адпачывае. Да? Вось як у гэтых выпадках паводзіць сябе тут, напэўна, ўсё ж такі жанчынам і дзецям, ну, каб чалавека ўсё ж такі уключыць у вось гэтае сямейнае кола, таму што ён выпадае, прычым выпадае па асабістым жаданні, я так разумею. Ну, вы знаете, это сложный вопрос, достаточно и достаточно такой обширный. Потому что, вы знаете, как женщина, когда она рождается девочкой, то она уже, по сути, рождается мамой. Да, но когда мы рождаемся, мальчики, то есть мы не рождаемся отцами. То есть и нас, чтобы мы стали отцами, нам нужно родиться отцами. То есть когда у нас рождается ребенок, тогда мы начинаем учиться. И так как наш ребенок там начинает сначала ползать на четвереньки, потом становиться, потом ползать на карачках, потом становиться, делать первые шаги, так и мы, как отцы, в своем отцовстве начинаем ползать на карачках, становиться и так далее. Вот. И вот этот процесс, да, то есть очень жаль, конечно, признаться, что вот сами традиции взросления, сами традиции отцовства в белорусском обществе, ну, постепенно забываются. Да, забываются. На самом деле современный белорусский отец, он, ну, на самом деле не знает, что делать с ребенком. Он, во-первых, не знает, что делать с ребенком, а во-вторых, как бы его еще и отталкивают. То есть не бери, не играй. То есть, а знаете, принцип мужчины: если ему, ну, говорят: «Не делай», он делать не будет. Вот, он делать не будет. Дастаткова один раз сказаць. Все. Да, знаете, когда там теща говорит: «Ты ему не давай ребенка, мало ли уронит» и так далее. Ну и правда, то есть, когда молодой отец берет этот маленький комочек в руки, то есть, первое, ну, конечно, у него есть там любовь и так далее, но самое главное чувство — это страха. Он боится и уронить, он боится, он не знает, что делать. Он не знает, что делать. И чаще всего этот страх побеждает. Вот. И из этого страха выходит вот это вот состояние, ну, ничего не делания. То есть не участие в семейных делах. То есть принцип, то, что папа приходит с работы, это, кстати, тоже такое наше отличие мужчины и женщины. То есть мужчине всегда нужен конкретный отдых. То есть это правда. То есть, но он не должен быть весь вечер. Это может быть час, полчаса. После этого мужчину можно вполне включать. И на самом деле обычно мужчина включается в какие-то домашние дела, помощь маме, помощь детям там, и так далее. Это нормальная ситуация. Но вначале он в любом случае должен отдохнуть. Ну, чтобы этот отдых не был на весь вечер, на самом деле. Ну, и на всю жизнь, да, будем так говорить. И такое бывает. Не, ну знаете, как я тоже, мы с вами говорили, я говорил, что проводили в Киеве как раз-таки исследования и спросили, что для вас папа у детей. Они сказали формулу 3Т. Тапки, тахта, телевизор. Вот. Ну, то есть это такая печальная действительность. Но такі сумны вельмі вобраз. Да, но я думаю, что у нас она не сильно отличается. Там можна яшчэ танчыкі дадаць. Ну, чацвёртае. Напрыклад, чацвёртае. Да, ну вместо телевизора просто, да. Да. Ну вось мужчына зараз выглядае так, як нейкае дзіця. І не чапай, не падыходзь, адыдзі, не атрымалася, больш не бярыся за гэтую працу. Ну, вось і тут зноў ж унікае пытанне таго раўнапраўя, да, ці Зноў вяртаемся. Да, Ну так, ці або тым, каб вось пазбавіць чалавека яго абавязку, ці ўсё ж такі прыгадаць, што ён мае гэты абавязак, адказнасць, якую нясе за сям'ю, дапамагчы яму гэтыя абавязкі споўніць. І права на памылкі таксама. Ну, права на памылкі таксама. І вось такі момант, я ўжо казаў пра гэтыя эмоцыі, што вось гэты стэрэатып такі, колькі кажу, так, што ўжо вось такі, толькі ён пачаў там размаўляць, той малы хлопчык, і яму адразу што кажуць, як толькі яму там больна ці што. Ты солдат, не плачь. Мужчыны не плачуць. Вось гэта, і гэта праз усё жыццё мужчыны ідзе, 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 таму што ўсё толькі дзесьці ўсплакнуў, да, там ад верша якога, можа, ось як Іван, бывае такое. Вось, і Ад вершу, ўсё, так. і адразу ўсё. Ну, вобраз мужчына тут зруйнаваўся, і гэта ўжо нейкая дзяўчына. Вось гэта складаны момант, канешне. Вось як да гэтага ставіцца? Таму што зараз зноў такі паўсюль кажуць, што рыдайце, рыдайце, не стрымлівайце сябе, але наколькі гэта Эмоцыі трэба паказваць. Так. Ну, видите, здесь тоже вопрос отношения и разности мужчины и женщины. Вы знаете, опять же, мы разные. И то же самое в наших проявлениях наших эмоций. Мы тоже разные. То есть, да, две крайности. То есть, когда мальчик не показывает свои эмоции, он держит это в себе, мы знаем, к чему это приводит. Начинает там барахлить себе сердце там, и так далее, и так далее. Знаете, то есть первая причина смертности – это сердечно-сосудистые заболевания. Да? Чего? Потому что он не может свою эмоцию проявить и держит это все в себе. То есть постоянно варит. Знаете, как вот котелок постоянно варит, но он, когда много-много-много варит, он иногда, то есть, и перекипает, и что вот с этим все и происходит. А другая крайность, то, что, ну, вот, рыдать везде. Да, то есть рыдать везде – это проявление, ну, эмоций, как проявляют их на самом деле, ну, женщины. Вот. И какая-то вот такая современная непонятная тенденция, когда учат мальчиков проявлять свои эмоции как девочки. Ну, то есть, ну, правда. Ну, то есть у нас есть эмоции, мы тоже должны их проявлять. Но у мужчины есть, ну, свой способ. И свой час на это. Да, свой час и, ну, и свои способы. То есть спорт, да, то есть какая-то работа и так далее. То есть вот такого рода, то есть возможности, то есть для мужчины. Видите, тоже это вот тоже проблема современного мужчины, да, то есть он от физической активности тоже постепенно, ну, то есть уходит, да, то есть современные, то есть мужчина, это мужчина за телевизором, с мышкой в руках и с огнем в глазах, буду так говорить, то есть, да, играя в ненастоящее, да, то есть побеждая в ненастоящих боях, то есть играя с ненастоящими противниками, да, то есть неся неимоверные потери и так далее. Але які ж эмоцыі? Эмоции, да. Эмоции. Можна пачуць нават і на некалькі паверхаў вышэй. Да, это правда. Вот. А более-менее активно, физически активно, то есть активного отдыха, да, то есть активного проявления, да, то есть активного вот сброса этих своих вот негативных эмоций. То есть этого, ну, практически нет. Мужчины перестали играть там, они перестали заниматься своими детьми и играть с ними в футбол. На самом деле, это очень редко можно увидеть. Вот. Перестали просто собираться в команды, играть в футбол, хоккей, как угодно. То есть заниматься каким-то общим делом, помогать кому-то. Очень хорошая возможность просто, ну, просто кому-то помочь. То есть пойти физически просто кому-то помочь. Раньше это было. То есть, знаете, были соседи, и сосед к соседу. А сейчас, извините, на лестничной клетке не каждый знает своих соседей. То есть Есть такое. Печально признаться, но я не знаю, кто вот всех своих соседей, даже которые вот у меня на этаже живут. То есть я их не знаю. То есть вот это вот, Трэба ісці калядаваць. Да. А вось, ксёндз біскуп, ну вось зараз зноў вось гэтыя рэаліі, яны змяняюцца. Нешта такі, як і ў гісторыі, па сутнасці. То патрыархаты, то матрыархат, і ў кожнай краіне свае нейкія так адбываюцца. А як зараз аставацца касцёлу, не ведаю, ці падыходзіць зараз такой сучасным у вось гэтых рэаліях, калі вось пра гэтае раўнапраўе і вось гэты эмацыйны стан, калі сапраўды зараз тым жа мужчынам кажуць: все, ну, паводзьце сябе як дзяўчаткі, все, не стрымлівайце, все, больно стань, зарыдай пасярод вуліцы. Не вось. Вядома, кожная эпоха, кожны час уносіць свае карэкціроўкі, стварае новыя умовы, але зноў ж тут узнікае пытанне веры. Да? Бо каб чалавек мог заставацца чалавекам, каб, як ужо сказалі, да, выконваць свае абавязкі, павінны мець пэўныя арыентыры ў сваім жыцці. Так, вось таму вера нам падказвае першую вельмі важную рэч, што гэты свет, рэчаісны свет, у якім з вамі яшчэ ў рэчаісным жывем, да, хоць бачым, што ўсё часцей і ўсё больш ствараецца альтэрнатыва, да, такого свету віртуальнага, дзе чалавек, ну, можа, больш камфортна сябе адчувае, бо ён адчувае сябе там большым гаспадаром. На жаль, не сябе самога, але гэтага свету віртуальнага. Вось, і рэчаісны свет, ён створаны, у яго ёсць аўтар. Таму ёсць хтосьці, хто устанавіў пэўныя нормы, пэўныя правілы. да, якія, ну, сапраўды чалавек можа змяніць, але трэба вельмі моцна паглядзець, варта. Да, бо маем шмат прыкладаў, калі спроба умешальніцтва, да, у падставы гэтага свету, ну, і да добрага не прыводзіць. Вось. Ну і сёння мы бачым зноў ж гэтае пытанне, напрыклад, такое, якое што раз то больш, скажем, у нас на слыху, пытанне гендеру. Да, ось, адрозненне ад полу, які установлены, як Біблія нам самому пачатку кажа, што Бог нас стварыў як мужчыну і жанчыну. Да, мы сёння спрабуем гэта паспрабаваць змяніць, да, так, як нам гэта падабаецца. Вось. Ну, але, прабачце, чалавек не з'яўляецца аўтарам гэтага свету. І таму найчасцей мы просто псуем сваю натуру, ўсе тыя ўсе пытанні, да, зноў ж з нашай псіхікай мужчынскай, жаночай, да, мы уже перастаем ведаць, хто мы такія ёсць. Ну, а за гэтым ідзе пытанне, чаму я жыву увогуле, да, і калі я спрабую сёння быць адным, заўтра другім, паслязаўтра мне гэта просто можа ўжо спрыкрыцца, я Ну, я магу думаю, тут і дапамагае згубіць касцёл, які увесь ўсё ж такі не застаецца ў баку ад гэтых праблемаў і няма такога моманту, што, скажем, сучасная гэта ідзе, і мы будзем тут адразу мяняцца, і касцёл будзе мяняцца, але ён застаецца такім фундаментам і валуном, можна так Вось сказаць, да так, як якога Христос можна сказаў, што нельга пакласці іншае, які ўжо ёсць пакладзены. Гэта не азначае, каб зноў ж добра зразумець, што ўсё тое, што новае з'яўляецца, адразу ёсць кепскім. Напэўна, не. Напэўна, свая каштоўнасць ёсць сёння і ў інтэрнэце, да, у тых гаджетах, якія маем, да, якія дапамагаюць, вось менавіта заданне, каб дапамагчы чалавеку больш поўна выкарыстаць свой патэнцыял, чалавечы патэнцыял, да, стаць больш упоўніць чалавекам. Вось, і таму тут трэба вось такой мудрасці, каб уласцівым чынам з гэтага карыстацца. Да, і тады ўсё стаіць на сваім месцы. Да, вось гэта важная рэч. Гэтаму навучыцца. І таму касцёл, ён не супраць таго, што ўзнікае новага, але сочыць за тым, каб ўсё служыла добру чалавека, каб не шкодзіла. І вось толькі гэта заданне. Хоць сёння бачым, гэта, ну, не заўсёды чалавеку падабаецца. Кожнае вымаганне, пэўныя нормы, рамкі, яны заўсёды, ну, чалавек так трошку да іх, скажем, крытычна ставіцца, негатыўна часам ставіцца. Вось, ну, але тут трэба разважлівасці, каб прыняць тое, што добрае, прыняць, ну, і зноў ж тут вось яшчэ чарговае паняцце той самай свабоды, да, што ёсць свабода. Да. Людзі сёння успрымаюць кожнае абмежаванне як абмежаванне сваёй свабоды, але у сэнсе хрысціянскім свабода ёсць прыняцце тых абмежаванняў, якія ўжо установлены створцам этого свету. Да, ось тыя самыя запаведзі, калі мы іх захоўваем, якія ў большасці яны, ну, накладаюць пэўнае абмежаванне на чалавека, да, не рабі таго, не рабі таго, таго, не забі, не украдзі, не чужалошы і так далей. Але пры захаванні гэтых абмежаванняў вось менавіта тады я застаюся свабодным чалавекам. Калі пачынаю іх парушаць, я губляю сваю свабоду. І ось просто зразумець гэты прынцып. Тады ўсё становіцца на сваё месца, тады нішто не перашкаджае мне быць, скажем так, карыстацца рознымі прыладамі ў гэтым свеце і заставацца свабодным чалавекам. Вось. Ну, от, можна ж ўсё так зразумела. А скажыце, такое пытанне, калі зараз такая скандынаўская сістэма выхавання, так, пра гэта мы таксама з вами размаўлялі, калі ў той жа Фінляндыі ці Швецыі кожны бацька павінен адбыць 90 дзён у адпачынку, ну, як у нас у дэкрэце, так? Наколькі гэта, на вашу думку, у нашых рэаліях, у нашай краіне, з нашым менталітэтам і з нашым выхаваннем, да, ужо якое складалася столькі з такімі стэрэатыпамі, што мужчына не, мужчына — это добытчик і все. Ну вось. Як у нас гэтым, ці магчыма у нас гэта увогуле ў краіне такое? Ну, я не могу сказать, что эта практика плохая. Это на самом деле хорошая практика приобщения отца к семейным делам, к семье, к детям, да, то есть чтобы дети тоже видели своего отца, как у нас они в принципе не видят. Но вопрос просто наших белорусских реалий, правильно говорите, возможно ли это у нас. У нас, как я уже говорил, нет традиции отцовства, то есть нам ее нужно воссоздавать, должны быть какие-то программы. На самом деле, чтобы работали с отцами, то есть работают с матерями, то есть, например, да, то есть работают с матерями, есть школы, там, мамы, есть разные школы родов и так далее, и так далее. Это все замечательно. Ну, где там отцы? То есть отцам тоже необходима какая-то подготовка, какие-то программы. Например, во всей нашей республике я знаю таких, может быть, Три каких-то. Но и то это такие гражданские инициативы, там папа школа, либо там папа зал, что-то такое, когда они там, вот папы собираются, делятся каким-то опытом и общаются вместе со своими детьми и так далее, учатся быть папами. Вот. У нас такой сейчас нет традиции, да, то есть если мы, например, я так думаю, это мое мнение, конечно, введем этих 90 дней, ну, я думаю, мы потеряем пап на 90 дней не с детьми, а опять же в этих танках, например, либо в каких-то своих же опять. То есть изменится что-то, я не уверен. Я не уверен. То есть вначале должно меняться что-то ментально, да, то есть папа должен стать папой, а потом он должен брать ответственность, то есть, ну, никак не, ну, по-другому, а потом уже можно дать декрет. То есть я боюсь, что сейчас, ну, вопрос ответственного отцовства, то есть, ну, в Беларуси, ну, не стоит, не стоит. Конечно, это постепенно, ну, прогрессирует, постепенно отцы становятся все больше и больше активно участвовать. Вось да, я то есть хацеў толькі запытацца, увогуле ёсць тэндэнцыя нейкага такога, скажем, свядомага бацькоўства, ну, я б гэта так, напэўна, назваў, таму што зноў такі хто водзіць дзяцей там на гурткі? Гэта мама, бабуля, да, да псіхолагаў. Гэта зноў такі вось колькі, напрыклад, выпадкаў, што непасрэдна сам бацька ідзе да псіхолага, напрыклад, да вас і хоча разабрацца і дапамагчы свайму дзіцёнку? Ну, это, я бы сказал, бесконечно мало. То есть за все время я могу сказать, наверное, я могу посчитать на пальцах одной руки, сколько было отцов. И то, наверное, половина из этих отцов, они приходили, потому что их послала мама. Сказала: «Иди, я занята». Але ў тым, што датычыцца вось нейкіх спартыўных, мне здаецца, секцый, там больш бацькі сабе праяўляюць, таму што яны ўжо атрымалі адну перамогу, калі абралі ўсё ж такі нейкі спартыўны напрамак, а, напрыклад, там не танцы ці што-небудзь яшчэ. І вось яны ўжо вось гэтую сваю місію несуць, не? Ну, это так, Ну, вы по знаете, назіранням. я могу согласиться с этим, да, то есть мой сын какое-то долгое время ходил на хоккей, вот, там. А самі вы займаліся хакеем? Хоккеем нет. Але хацелася калісьці? Мне нравится смотреть по телевизору. Вот, Я вот. болельщик. Это такие нереализованные. Нет, подождите, у меня был другой вид спорта, да, то есть, да, то есть мне хоккей просто нравится, и ему нравился с самого маленького детства, то есть это было его желание. На самом деле, и вот то, что постоянно мне нужно было водить, при моем графике это было очень тяжело. И для меня скорее это было проблема, потому что моя жена не занимается этим. То есть занимался этим я постоянно. Ну, это то, что я вожу машину, то есть я могу его завести, забрать и так далее. Но это было очень сложно в самом начале, пока он еще был маленький, мне это приходилось делать самому. Вы знаете, я могу сказать, что хоккей, да, ну, так, достаточно, ну, так, назовем мужским видом спорта, достаточно мужским. Конечно. То есть достаточно такой волевой, как раз таки даже было время, когда еще это был единственный вид спорта, где не было женского варианта, да, то есть на самом деле играли только мужчины. Вот, половина были папы, половина все же мамы и бабушки. То есть, да, для папы скорее это вот не реализация своих. Ну, часть была, это бывшие хоккеисты просто сами, которые какие-то травмы и так далее. То есть, ну вот, делились со своими детьми, просто их водили, потому что для них это было интересно. В других видах спорта я не могу сказать. Ну, вот на самом деле танцы — это тоже вид спорта. То есть это очень тяжело. Это очень тяжело. Я уверен, что на самом деле на танцы в основном водят, ну, то есть в основном водят мамы. Вот. А вось, ксёндз біскуп, а пры касцёле ёсць суполка такая якая-нибудь для мужчын? Я ведаю, што ёсць клуб сеньора, напрыклад. Да. Ці ёсць клуб сэраў, напрыклад, я не ведаю. А зноў такі нейкія спартыўныя мерапрыемствы, у якіх прымаюць удзел непасрэдна мужчыны. І ці, можа, плануюцца сустрэчы там з маладымі бацькамі, так, з прыцягнення вось фонда, напрыклад, «Адкрытае сэрца», якія сапраўды, ну, нейкія зрухі каб павінны быць ужо, ну, колькі ж можна, таму што статыстыка вельмі несуцяшальная у нас. Касцёлу вельмі залежыць, конечно, перадусім на сям'і. Сям'і, не, якой нельга ўявіць, конечно ж, без асобы бацькі і без асобы маці. Да, як ужо з вами тут згадалі, што кожны мае быць на сваім месцы, да, добра выконваць свае абавязкі. Таму сапраўды мы вельмі цесна супрацоўнічаем вось, з фондам адкрытых сэрцаў, які вось таксама іх вельмі добрая ініцыятыва, лічу, што арганізуюць штогод розныя паломніцтвы, пілігрымкі менавіта для бацькоў. Да? То есть мужчыны, якія могуць адчуць сябе пераможцамі не ў гэтым віртуальным свеце, але дзесьці як звычайны турыстычны нейкі паход, да, вось, на байдарках, дзесьці на прыродзе, да, дзе з дзецьмі яны разам вось, сябе адчуваюць, да, вось, у гэтай стыхіі, натуральнай стыхіі, дзе могуць вось, праявіць сваю мужчынскія якасці. Вось, таму касцёл сапраўды это як бы падтрымлівае і клапоціцца аб тым, каб стварае умовы, да, каб зноў жа ж вось гэта быццё разам не толькі раз на год дзесьці на святы, але і рэгулярна фактычна. Вось тут я ведаю шмат пра якіх касцёлах штонядзеля, да, пасля, напрыклад, святой імшы, пасля службы у касцёле ёсць магчымасць сабрацца разам, пабыць, пагуляць, да, у тыя ж самыя нейкія рухомыя гульні. Вось, таму па меры магчымасці вось стараемся, каб інтэграваць сям'ю, сабраць іх разам, стварыць магчымасць пабыць у адной у гэтай супольнасці. Не толькі сям'я разам з сабой, але і іншыя сем'і, каб пабачыць добры прыклад тых, хто вось мае свае нейкія традыцыі, мае свае таксама і цяжкасці, вось, каб разам супольна навучыцца гэта вырашаць, нейкім чынам вось, сябе будаваць як сям'ю. Ну вось, а я ведаю, што Іван нават прапаноўвае такое, каб зрабіць пры касцёле майстэрні, так, каб весці навучанне для хлопчыкаў, якіх, ну, па розных прычынах няма бацькі, якога выхоўваюць там маці, ну, жанчыны выхоўваюць, але ў яго няма прыклада мужчыны. Вось. І такія, ну, ўжо прыклады існуюць нават пры касцёлах. Да, ну вот как раз-таки, чтобы именно мужчины были более активны, да, то есть и помогали в костеле воспитывать, именно в воспитании мальчиков, потому что, вы знаете, для полноценного, гармоничного, будем так сказать, правильно, наверное, воспитания мальчика все же необходим мужчина, да, то есть пример, да, то есть это так значимый образ, да, то есть отца, либо просто мужчины, да, то есть, да, есть такая инициатива, она, конечно, еще на стадии такого зарождения, да, то есть именно вот по работе с мальчиками, у которых, в костеле тоже таких достаточно, у которых по разным причинам, ну, нет отца. А это заниматься чем угодно. Ну, то есть, вот как пример, да, то есть это заниматься, например, каким-то столярным делом. Ну, то есть банально научить мальчика держать молоток. То есть, не поверите, это большая проблема сейчас. Это была даже проблема моего поколения, потому что в моем поколении тоже мало было нормальных отцов. Из моих даже близких друзей они не знали, каким образом и как нужно забивать гвоздь. То есть его забить нужно либо вот бить по пальцам. Не знали, что это с этим нужно делать. Вот этот вот пример, да, то есть вот как в моей семье он передавался из поколения в поколение. У меня даже еще есть молоток, который от моего дедушки, который отцом, знаете, пропитан потом, как говорится. То есть для меня это важно. Сямейная рэліквія. Абсолютно, да. То У есть каго што? У кагосьці каштоўнасці нейкія, там, да, у скарбоначку склалі, якія грошы у каштуюць, а у кагосьці это молоток. Это очень важный момент. Я его показываю своему сыну, говорю: «Посмотри», то есть и он уже умеет. Но с маленького возраста у него все отбиты были пальцы, знаете, как маленький мальчик. То есть это вот это важно. А то же самое и здесь. То есть у нас, ну, есть такая возможность, есть такие активные мужчины, которые могут просто собирать этих парней и просто, ну, там, делать табуретки. Просто делать табуретки. Просто, на самом деле, просто быть в этот момент с ними вместе и быть для них просто примером. Вот и все. На самом деле, я думаю, от этой инициативы будет очень хороший плод. А вось глядзіце, зараз хто-небудзь з нашых тэлегледачоў можа сказаць, што ў школе ж існуюць яшчэ Труды. урокі працы, Так, працоўнае навучанне. Адзін раз на тыдзень ці два разы, я не ведаю, колькі зараз. Гэтага недастаткова будзе? І ці мы кажам пра і іншую нейкую форму ўзаемаадносін ніяк паміж настаўнікам і вучнем, так? Ну, вось менавіта, што адна рэч просто навучыць, другая справа Там яны паказаць яшчэ адзнакі атрымліваюць, а тут адзнакі не трэба, гэта больш сяброўскае, напэўна. Ну, і там паказаць на вы. Прыклад таго, што бо гэта не проста нейкая здольнасць, да, якую я набываю, але паглядзець, як яна функцыяніруе ў жыцці, да, што гэтым займаецца і гэта ўмее рабіць хтосьці мне вельмі блізкі. Да, і сапраўды вось это важная рэч. Дарэчы, не толькі калі ідзе мова пра выхаванне хлопцаў, таксама дзяўчат. Прыклад, так як маці і адначасова прыклад бацькі, ён вельмі важны. Я кажу, ну вось тут, ведаеце, мы ўвесь час кажам пра Пэўную структуру, кімсьці прыдуманую, утвораную, да? І тут кожны элемент, якога не хапае, ён пачынае разбураць гэтую структуру. Таму ўсё просто павінна быць стаяць на сваім месцы, да. Вось нейкі баланс, так, таму што ну, мы сёння кажам все больш пра тату, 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 так, па сутнасці, Цалкам не кажам а хто іх такімі зрабіў? пра непатрэбнасць, да, жанчыны, канешне, так, да, это а вельмі хто іх важная такімі рэч. зрабіў, што зараз і не могуць там нешта забіць, і што ён сядзіць у танчыкі? Напэўна, сапраўды, калі абіралі шлюб, ён жа не сядзеў у танчыках, ну, неяк кудысьці выходзілі, напэўна. Не, ну, танчыкі не так давно з'явіліся. Ніхто ж не ведаў, што яны будуць. А я хацеў запытацца ў Івана, я думаю, што ксёндз біскуп будзе не супраць, па якую дапамогу можна звярнуцца, напрыклад, да вашага фонда, і, можа, псіхалагічную нейкую дапамогу, што Ну да, наверное, пришло время рассказать про фонд. Да, у нас нашему просто часу так шмат про фонд, і ўжо будзем і віншаваць. Да, то есть нашему фонду в этом году исполнилось 10 лет уже. То есть 10 лет, как мы уже работаем, 10 лет, как мы уже зарегистрированы. За это время было очень много разных проектов, то есть реализовано. Вот, но основное наше направление – это работа с семьей в кризисной ситуации. То есть когда семья в сложной ситуации, на пороге развода, то есть в период выбора, например, период выбора, то есть сделать, не сделать, там, прерывание беременности, да, то есть на самом деле это очень важный момент. То есть в вопросах воспитания детей, сложных, то есть ситуациях, которые происходят. То есть в основном работаем в этой области. Каким образом? То есть мы печатаем очень много различной печатной продукции, которую распространяем везде. Ведем большое количество лекций среди разной аудитории, то есть среди и школьников, и студентов высших учебных, средних учебных заведений. Слава богу, сейчас есть такой запрос у нас в учреждениях образования, и мы как бы пытаемся им этому запросу отвечать. То есть на самом деле нас часто зовут, у нас часто есть возможность поговорить с молодыми людьми именно о ценностях семьи, о ценностях отцовства, материнства, о ценностях каждой зачатой жизни. То есть тоже важный вопрос. Вот, сейчас вот с нового, вот, наверное, года уже, да, то есть не с нового учебного, с нового года мы хотим реализовать проект по поводу помощи родителям в сложных вопросах воспитания. То есть различного рода девиантное поведение, алкоголизм, наркомания и так далее. Как вести, потому что сейчас родители не знают, как вести, когда у ребенка, извините, переходный возраст, они не знают, как на это отвечать, как на это реагировать, что делать вообще в этот момент, сами просто в растерянности. И на эти вопросы мы тоже хотим сейчас попытаться помочь им ответить. Опять же, все для того, чтобы семья была, как бы сказать, оздоровлена. У нас работает телефон доверия, то есть есть круглосуточная линия 306 2222, это МТС и А1, куда можно позвонить в любое время и проконсультироваться. Там у нас работают психологи, то есть есть возможность консультации врача-гинеколога, врача любой, в принципе, любого направления. И у нас есть, в конце концов, центр, офис в городе Витебске, на площади, ну, на проспекте, извиняюсь, Победы, дом 7, корпус 2, то есть там у нас есть офис на втором этаже, «Открытые сердца». Мы будем всех рады там видеть. По номеру, в принципе, 306 2222 можно к нам записаться и проконсультироваться, прийти, пообщаться с нами. Вот, там мы оказываем различного рода, то есть помощи, консультации, как я уже говорил, и психологические, и по медицинским вопросам, и по вопросам воспитания детей. В основном как-то так. Знаете, еще у нас есть такой тоже интересный проект, который вот недавно тоже был реализован. Это проект семейных балов. Вот. Балы. Во. Да. Вот у нас Танцы. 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 Зноў-такі танцы. Вы Вось знаете, адкуль нашей яны зайшлі. Нашей основной идеей такой было, это возвращение к традициям. То есть наш бал, мы делали наш бал, когда он был в Витебской диоцезии, Витебской области, был первый, он был по принципам балов шляхетских еще, наших белорусских. Вот мы пытались найти эти старые танцы, старую музыку, то есть пригласили собрание белорусской шляхты и дворянства к нам тоже на бал. Бал назывался «Азірніся ў мінулае». Вот. Это когда есть определенный дресс-код, есть определенные танцы, люди готовятся к этому. И это обязательно супружеские. Супружеский бал. То есть это не просто танцы прийти и потанцевали, кто с кем. Именно супруг с супругой. То есть это вот то время, то есть это тот час, когда они находятся вместе, только они. То есть с детьми находятся няни, мы в это время, то есть организуем и такую возможность, они находятся все вместе. То есть очень часто у нас огромное количество отзывов после этих балов, то, что наконец-то мы побыли вместе. Мы посмотрели глаза в глаза, они настолько. Вось. Але водгукі пішуць жанчыны, мне Нет. так падаецца, не? Нет. У нас, Я, у нас часу уже, на жаль, амаль не застаецца. Калі ласка, ксёндз біскуп, вам слова павіншаваць усіх са святам. Шаноўныя тэлегледачы, дарагія браты і сёстры, свята Божага нараджэння — это перадусім радаснае свята. Бог прыходзіць у гэты свет, прыходзіць у наше жыццё, і хачу пажадаць, каб мы паспрабавалі адкрыць перад яго прысутнасцю нашае сэрцы, каб мы паспрабавалі услухацца ў ягоныя словы і праз гэта атрымаць благаслаўленне, атрымаць той так патрэбны нам супакой, згоду, гэтае прымірэнне, тую еднасць, так патрэбную нашым сем'ям, і з усяго сэрца шчыра вам гэтага жадаю. Жадаю гэтай радасці, гэтага супакою, святла віфлеемскай зоркі, якая калісьці прывяла пастушкоў да ясел нованароджанага Збаўцы. Няхай тое Божае благаслаўленне спадарожнічае вам і ў гэтае свята, і ў надыходзячым 2020 годзе. Са святам! Дзякуй вам вялікі. Я думаю, што пасля нашай праграмы толькі хочацца сказаць, што ўсім сем'ям кахання, згоды і ўсяго самага добрага і найлепшага. І вам, канешне ж, Іван, працуйце, працуйце далей у гэтым накірунку, сапраўды моцы, здароўя і плёну у гэтай працы. Ксёндз біскуп, са святам і ўжо хутка ўжо і Вялікдзень, і зноў сустрэнемся ў нашай студыі. Таксама далучаюся да віншавання. Ну а сёння 21 гадзіне на тэлеканале «Віцебск» вы зможаце пабачыць прамую трансляцыю святой імшы з касцёла Езуса Міласэрнага. На сёння гэта ўсё, і зараз напрыканцы нашай праграмы хор парафіі святой Барбары «Гасанна». Пакуль. Дзіця прыйшло у Бэтлеем, у радасці Ерузалем, алелюя, алелюя. Дзіця у ясельках ляжыць, у ясельках ляжыць, за валадарыць без мяжы, алелюя, алелюя. За гэты благаслаўлёны час.